слов бесшутных казаць не умею. Пасля доўгіх расстанных ночей я чысцею душой і дабрэю ад цяпла яе сініх вачэй. Я вярнуўся дадому здалёку, я іду босонож по траве. Мне ніколі не быць адзінокім, пакуль мама на свеце жыве. Сэрцу трэба мала, сэрцу толькі трэба, і не хварэла б мама, не хмурэла б неба. Проста і звычайна сёння і заўсёды вось такая